Сумную статыстыку ДТЗ з удзелам пешаходаў напярэдадні папоўніў яшчэ адзін выпадак. У чарговым здарэнні, якое адбылося на вуліцы Каменшчыкава ў Гомелі, пацярпела дзяўчынка. По предварительной информации, водитель автомобиля совершил наезд на 16-летнюю девочку, которая переходила дорогу в неустановленном месте в зоне видимости пешеходного перехода. С травмами ребенок был доставлен в больницу. Нагадаем, што з пачатку гэтага года пад коламі машыны апынуліся адразу некалькі школьнікаў. Так, 19 студзеня на вуліцы Савецкай у Гомелі 13-гадовых сясцёр-блізнят збіла Мазда. Дзяўчынкі пераходзілі дарогу па ўсіх правілах, па пешаходным пераходзе на зялёны сігнал.